Хуткасны аўтамабіль і не менш худкасны кіроўца Цёма робяць круты віраж. Цёма, ну асцярожней, трымай дыстанцыю. Прывітанне, сябры. А мы тут у машынкі гуляем. Далучайцеся хутчэй. Абяцаем, будзе весела. А, яшчэ як весела! Круцяцца колы! Ой, круцяцца! Неспадзяванае сутыкненне! Цёма, ну глядзі, куды едзеш. Ну, прабач, неяк неспадзявана атрымалася. Цёма, ад'язджай хутчэй і больш мне не перашкаджай. Паспрабуем! О, на шляху ізноў павольны кіроўца. Так, разагналіся. Цёма, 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 што ты робіш? Так жа нельга. Нельга? Ну, зразумела ж, бо ты ехаў вунь па сустрэчнай паласе. Ай, надакучылі машынкі. О, хе-хе. Увага, увага, хуткасны цягнік «Страла» адпраўляецца ў кругасветнае падарожжа з другой платформы. Цягнік? Які цягнік? Паехалі! А, лялечкі, лялечкі! О, і зноў аварыя! Цёма, ну што ты нарабіў? Аварыю нарабіў. А, табе што, месца мала? Дык яно неяк сама так атрымалася. Само? Вось і гуляй у такім выпадку сам з сабой. А ты? А я адмаўляюся. Прывітанне, сябры мае. Ну, салют. Прывітанне, Нестар. Так. І што вы ўжо на гэты раз не падзялілі? Ну што, дарогу. Пачакайце, не зразумеў, дарогу? Ну, праезную частку. У Цёмы аварыя за аварыяй. Ну, Нестар, так я не спецыяльна. Сумленнае слова. Ага, не спецыяльна. Яшчэ як спецыяльна. Спецыяльна. Яначка, я лічу, што Цёма не так ужо і вінаваты. Так. Што? Як гэта не так ужо? О, ну, нават мне цікава стала. Проста на вашай дарозе не хапае святлафора. О, святлафора. Пра важнасць якога я сёння хацеў вам нагадаць. О, проста супадзенне. Не зусім, бо менавіта сёння, 5 жніўня, адзначаецца Міжнародны дзень светлафора. Вось як! Якраз у гэты дзень у 1914 годзе у Амерыцы з'явіўся першы светлафор. Атрымліваецца, яму ўжо больш за 100 гадоў. Так, праўда, з цягам часу яго знешні выгляд мяняўся, а яго важнасць прысутнасці на дарогах заставалася нязменнай. Канешне, з ім жа адразу зразумела, каму стаяць, а каму ехаць і ісці. Правільна, Яначка, таму у некаторых гарадах, у Маскве, Новасібірску і Пензе, у гонар светлафора паставілі помнікі. О, якая прыгажосць. Ай, не кажы. Нестар, а мне цікава даведацца, як адзначаюць свята светлафора. Напэўна, з гарбатай і цукеркамі. На жаль, не. Паўторам правіл паводзін на дарозе усіх удзельнікаў дарожнага руху. О, зараз пачнецца. Цёма, не пачнецца, а працягнецца. Вось-вось, Янышка, і, як кажуць, паўтарэнне — маці навучэння. І таму нагадайце мне, калі ласка, сабе і нашым гледачам, што азначае чырвоны сігнал светлафора. Што? Ну, што трэба стаяць? Правільна, а жоўты? А жоўты кажа усім: неабходна трохі пачакаць. Так, твоя праўда, Яначка, і зялёны? Ну, зразумела ж, можна ісці. Малайцы. Так, а дзе і як можна пераходзіць дарогу? А, дарогу пераходзім па пешаходным пераходзе і на зялёнае святло. Правільна, скажыце, калі ласка, а калі няма светлафора ці ён зламаўся? І гэта ведаем. Бяспечней будзе перайсці па падземным пераходзе. Малайцы, калі такога пераходу няма побач? А, Тады пераходзім па зебры. Вось, малайцы, толькі абавязкова трэба ўпэўніцца, што ўсе машыны спыніліся, каб цябе прапусціць. Памятаем, глядзім налево, потым направа і толькі пасля гэтага ідзем. Дакладна, мае разумнікі. Нестар, а вось калі ніхто не бачыць, можна іншы раз парушыць гэтыя правілы? Цёма, ні ў якім разе, бо ад гэтага залежыць наша здароўе і нават жыццё. Зразумела, зразумела. Ты не хвалюйся, Нестар, мы цябе не падвядзем. Абяцаем. Спадзяюся. А калі так, давайте ўжо мультфільм глядзець, бо дзяўчынкі і хлопчыкі зачакаліся. Глядзім. Ой, дзякуй табе, Нестар, і за цікавы І за мульцік. цікавую размову. Калі ласка, звяртайцеся, калі што. А зараз Памятаем, памятаем, чысцім зубкі. Мыем тварыкі і лапкі. Бацькоў цалуем і бяжым у ложачкі адпачываць. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І салодкіх усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.